Вітаю, ви у відеоетері Радіо Свобода на каналі Свобода Преміум. Я називаюся Ян Максимюк, а на сув'язі з нами у Брюсселі Нільс Дюке, директор Фламандського інституту міру. Нядавно спадар Нільс Дюке ад ім'я свайго інстытуту вылучыў пратэстоўцаў у Беларусі супроць сфальсіфікаваных прэзідэнцкіх выбараў на атрыманне Нобелевской премии миру 2021 году. Про гэтае вылучэнне мы з ім сёння і поговорим. How do you do, Niels? Good, thank you. Mr. Duque, my first question will be about... Маё першае пытанне будзе пра тое, хто падказаў вам ідэю вылучыць пратэстоўцаў Беларусі на Нобелеўскую прэмію міру. На сайце вашага інстытуту я прачытаў, што гэтае вылучэнне абапіраецца як на ўнутранае пытанне, так і на прапановы зацікаўленых грамадзян. Ці можаце пашырыць гэтую фармулёўку? Can you expand on this? Yes, the Flemish Peace Institute is a peace research institute in Belgium. Так, Фламандскі інстытут міру – гэта даследчы інстытут у Бельгіі, і дырэктары інстытутаў міру па ўсім свеце могуць прапанаваць намінантаў для Нобелеўскага камітэту міру. Як дырэктар нашага інстытуту, я вырашыў спытацца ў людзей як у парламенце, так і ў нашым грамадстве, каго б яны запрапанавалі. Мы атрымалі некалькі прапановаў, уключна з той, якая называла пратэстоўцаў у Беларусі. Прааналізаваўшы гэтыя прапановы, я вырашыў намінаваць пратэстоўцаў у Беларусі, таму што я лічу гэта вельмі добрым выбарам. Яны сапраўдны сімвал пратэсту супраць аўтарытарызму і несправядлівых выбараў для людзей ва ўсім свеце. Мы сапраўды хацелі даведацца меркаванне людзей, і мы вельмі задаволеныя прапановай, якую атрымалі ад іх датычна Беларусі. Ваша намінацыя даволі своеасаблівая, калі можна так сказаць. Вы вылучылі пратэстоўцаў у Беларусі. Мінулым Нобелеўская прэмія міру прысуджалася канкрэтным асобам або арганізацыям. Дапусцім, нарвежскі Нобелеўскі камітэт прыслухаецца да вашай прапановы і прысудзіць прэмію пратэстоўцам у Беларусі. Хто канкрэтна павінен з'явіцца ў Осла, каб атрымаць прэмію? І хто павінен вырашаць, што рабіць з фінансавай часткай прэміі? Так, я ўсведамляю сабе, што мы зрабілі крыху неартадаксальны выбар, але ён быў прадуманы. Мы не хацелі намінаваць нейкую адну апазіцыйную партыю, або, напрыклад, нейкага аднаго кандыдата, або аднаго канкрэтнага журналіста ці адну канкрэтную арганізацыю. На нашу думку, прэмія міру насамрэч павінна быць прысуджаная людзям, якія пратэставалі, якія выходзілі на вуліцы тыдзень за тыднем у вельмі цяжкіх умовах, якія цярпелі жорсткі пераслед і катаванні. Так што мы мэтанакіравана намінавалі людзей. Я ўсведамляю, што тут могуць узнікнуць пэўныя практычныя пытанні, якія трэба вырашыць. Хто паедзе на цырымонію ўручэння і хто атрымае грошы. Але я думаю, што тут таксама можна знайсці вырашэнне. Для нас было важна намінаваць людзей агулам, пратэстоўцаў, якія выходзілі на вуліцы дзень за днём. Я разумею ваш пункт гледжання. Вы, напэўна, ведаеце, што 3 смелыя жанчыны, якія агітавалі супраць Александра Лукашэнкі ў прэзідэнцкай кампаніі, таксама былі вылучаныя на Нобелеўскую прэмію міру. Святлана Ціханаўская, Марыя Калеснікава і Вераніка Цапкала. Хто, на ваш погляд, лепшы кандыдат на прэмію? Гэтыя жанчыны ці беларускія пратэстоўцы наагул? Мы зрабілі сваю намінацыю незалежна, не ведаючы зразумела, хто яшчэ будзе намінаваны. Мы спынілі свой выбар на людзях, а не на апазіцыйных кандыдатах ці журналістах. Шмат людзей стала ахвярамі таго, што адбываецца, і вельмі цяжка выбраць некага аднаго, як лепшага кандыдата за іншых. Для нас выбар быў ясны. Мы хацелі намінаваць усіх пратэстоўцаў, усіх, хто хоча дасягнуць агульныя мэты, лепшай прэзідэнцкай сістэмы ў вашай краіне, лепшай сістэмы, якая будзе паважаць асноўныя правы чалавека і дэмакратыю. Для нас гэта быў выбар хутчэй на карысць шырокага народнага руху, чым на карысць нейкіх асобаў. Меркую, вы сачылі за асвятленнем беларускіх пратэстаў у сродках масавай інфармацыі. Што вы можаце сказаць пра іх характар? Ці адрозніваліся гэтыя пратэсты і рэакцыя ўраду Беларусі на іх ад пратэстаў, якія адбываюцца ў Заходняй Еўропе?
Мы сачылі за асвятленнем гэтых пратэстаў. Мы глядзелі на гэта заўсёды з болем сэрца, калі бачылі той жорсткі пераслед, як у людзей стралялі, якіх катавалі за тое, што яны выказвалі сваё меркаванне. Для нас было цяжка глядзець тыя кадры. У нас у Бельгіі вельмі добрая мясцовая сістэма публічнага вяшчання, якая прысвячае шмат часу таму, што адбываецца за мяжой, пытанням замежнай палітыкі. Нам пашанцавала бачыць тыя карціны, але я баюся, што не ўсе ў Еўропе ўбачылі іх да такой ступені, як мы. Калі вы іх пабачылі, дык вы зразумелі, што насамрэч адбываецца. І гэта была адна з прычынаў, чаму мы намінавалі пратэстоўцаў у Беларусі. Таму што мы ведаем, калі хочам дасягнуць зменаў, патрэбны таксама міжнародны ціск. А каб быў міжнародны ціск, патрэбная міжнародная ўвага. Я думаю, якраз гэтага патрабуюць пратэстоўцы, пастаяннага асвятлення ў медыях таго, што адбываецца. Бо тут ёсць рызыка. Калі знікне ўвага міжнароднага вяшчання, знікне таксама міжнародны ціск на сістэму беларускай улады. Нашай намінацыі мы насамрэч хацелі дапамагчы ў падоўжанні гэтага ціску на Лукашэнку і яго рэжым. Я хацеў цяпер запытаць пра асвятленне беларускіх пратэстаў канкрэтна ў Бельгіі і канкрэтна ў вашай частцы краіны, Фландрыі. Але вы ўжо часткова адказалі на яго, адказваючы на папярэдняе пытанне. Калі я добра вас зразумеў, Бельгіі асвятленне беларускіх пратэстаў было ў нечым лепшае, чым у іншых краінах. Так, праўдападобна таму, што наша сістэма вяшчання традыцыйна прысвячае вельмі шмат увагі падзеям у іншых частках свету і яшчэ таму, што ў нас было некалькі журналістаў, якія асвятлялі шматмесячныя пратэсты ў Беларусі вельмі інтэнсіўна, бо яны спецыялізуюцца ў гэтым рэгіёне. Нам з гэтым вельмі пашанцавала, таму што мы маглі атрымаць лепшую, чым іншыя, арыентацыю ў тым, што адбываецца. Я думаю, што гэта таксама быў добры ўрок для ўсяго свету. Атрымліваючы больш інфармацыі пра тое, што адбываецца ў іншых частках свету, мы можам таксама даведацца больш пра сябе саміх. Тое, што мы бачым у Беларусі, не абмяжоўваецца выключна гэтай краінай. Гэткую рызыку мы бачым паўсюдна ў свеце. Гэтыя праблемы могуць узнікнуць і ў тых, хто недастаткова асцярожны і не бароніць дэмакратыі. Такія наступствы могуць быць, напрыклад, і ў некаторых краінах еўразвязу. Так што мы ўсе павінны быць вельмі пільнымі. На маю думку, добрае асвятленне таго, што адбываецца навокал, ключавое для зразумення гэтага. Маё апошняе пытанне пра тое, чым займаецца ваш інстытут як даследчая ўстанова і, у прыватнасці, якая ваша ўласная сфера навуковай зацікаўленасці. Флямандскі інстытут міру імкнецца дапамагчы флямандскаму парламенту атрымаць лепшае веданне розных аспектаў датычных міру і прадухілення гвалту. Мы правялі шмат даследаванняў не толькі ў галіне гандлю зброяй і кантрабанды агнястрэльнай зброі, але і адносна пытанняў, звязаных з палярызацыяй і радыкалізацыяй. Як ставіцца да радыкальных меркаванняў у вашай грамадскасці? Як ставіцца да экстрэмізму? Як знайсці спосабы мірнага вырашэння канфлікту? Я думаю, гэта важна, паколькі ў кожнай дэмакратычнай сістэме, у кожнай краіне мы маем розных людзей і розныя пункты погляду на рэчы, розныя інтарэсы. Каб прадухіліць гвалт, які можа вынікнуць з такой розніцы ў поглядах і інтарэсах, нам трэба быць абачлівымі і вырашаць гэтыя канфлікты, уласцівыя кожнай грамадскасці, мірным чынам. Для нас гэта вялікае і ключавое пытанне. Гэтае пытанне ўласцівае не толькі Беларусі, але і Еўропе і ўсяму свету. Мы імкнемся акрэсліць дынаміку гэтага пытання і дапамагчы людзям у палітыцы, як вырашаць яго на практыцы. Так што гэтая намінацыя пратэстоўцаў у Беларусі добра дапасоўваецца да таго, чым мы займаемся, таму што іх голас павінен быць пачуты. І яны робяць сваю справу мірна, і гэта важна. Яны не хапаюцца за зброю, з іхнага боку няма ніякага гвалту. Яны пратэстуюць мірным чынам. І я мяркую, што гэта якраз важна падкрэсліць. Нагадаю, ви були в відеоетері Радіо Свобода. З вами на сувязі у Празі був Ян Максимюк, а у Брюсселі Нільс Дюке, директор Фламандського інституту міру, який вилучив протестовців супроти сфальсифікованих президентських виборів у Білорусі на отриманні Нобелівської премії міру. Заставайтеся в доброму здоров'ї, до наступної зустрічі. Thank you very much, Mr. Duque, for your interview. Have a good day. Thank you. Хочаце ведаць, што адбываецца? Апошнія навіны.
Живые трансляции, видео, фото. Поставьте на мобильный телефон нашу аппликацию.